Салют, сябры! Рада вітаць вас у нашым дабраранку. Сёння я спецыяльна прыбегла першай, бо ў мяне такі настрой. Чаму я такая вясёлая, растлумачу пазней, калі Аліса з Лесікам з'явіцца. А пакуль уключу вам мульцік, каб вы канчаткова абудзіліся. Доброго ранку! Усім салют! Кася, а ты ўжо тут? Прывітанне! Я ўжо даўно тут і з гледачамі павіталася. Алісачка, Лесік, я так рада вас бачыць! Кася, нешта здарылася? Чаму ты такая пяшчотная з самай раніцы? Думаю, Кася зламала якую-небудзь маю цацку і зараз хоча зрабіць так, каб я не злаваўся. А вось і не здагадаўся Лесік. Ніякую твою цацку я не ламала. Ну, прынамсі, учора я гэтага дакладна не рабіла. А ў чым тады справа? Проста мне вельмі патрэбна ваша парада. Парада? З самай раніцы? Ну, давай паспрабуем. Слухайце уважліва. Са мной на заняткі ходзіць адна дзяўчынка. Яна і прыгожая, і модніца, і тэлефон у яе апошняй мадэлі. Карацей, з ёй усе хочуць сябраваць. А яна што? А яна вырашыла сябраваць з усімі па чарзе. Дзень з адной дзяўчынкай, дзень з другой, ну і гэтак далей. А потым па крузе спачатку. Я б не згадзілася на такое сяброўства. Ну ты што, Алісачка, гэта ж цудоўна прыдумана, каб ніхто не крыўдзіся. Я б з задавальненнем згадзілася. І што табе трэба параіць? Ты ж сама ўжо ўсё вырашыла. Не, нічога і не вырашыла. Сёння Ася, так лічуць гэтую дзяўчынку, будзе сябраваць са мной. І вось вы павінны мне тэрмінова параіць, якую сукенку выбраць, які бантик, а галоўнае, чым мне забаўляць мою новую сяброўку. Я не зразумела, Кася. А чаму ты павінна яе забаўляць? Можа, яна будзе весяліць цябе? Ну, вы захацелі. Яна ж такая папулярная. І калі я не прыдумаю чым-небудзь яе забаўляць на перапынках пасля заняткаў, Ася больш не захоча са мной сябраваць. А калі прыдумаеш? А так, можа, яна падоўжыць сяброўства са мной і на заўтрашні дзень. Вось гэта бонус. Ну ўсё, хопіць размоў. Вы ж такія разумныя. Прапаноўвайце. У што мы з Асяй будзем сёння гуляць? І што цікавага мне ёй расказваць? А можа мне ёй нешта падарыць? Як вы лічыце? Я вось ніяк не лічу і нічога прапаноўваць не буду. І я не буду. Гэта яшчэ чаму? Вам шкада, што ў мяне з'явіцца такая модная, шыкоўная сяброўка? Шкада? Да не перажывайце вы так. Гэта ж толькі на адзін дзень, на сённяшні, ці на два. А потым я зноў буду сябраваць толькі з вамі. Ну дапамажыце мне, калі ласка. Кася, ды не ў гэтым справа. Зусім не ў гэтым. А ў чым тады? Справа ў тым, што твая сяброўка не сяброўка. Як гэта не сяброўка? Вельмі проста. Яна з дапамогай сваёй прыгожай знешнасці і адзення проста вамі карыстаецца. Як гэта? А вось так. Яе кожны дзень забаўляюць розныя дзяўчынкі. І некаторыя хлопчыкі таксама. А чым сама Ася дзеліцца з сябрамі? Ну, яна проста вельмі прывабная. З ёй прыемна знаходзіцца побач. Але гэтага недастаткова. Я лічу, што сапраўднае сяброўства ні ў якім разе не на адзін дзень. Сапраўдныя сябры маюць агульныя інтарэсы і гатовы прыйсці на дапамогу, калі спатрэбіцца. А ты ўпэўнена, што твая Ася дапаможа табе, калі нешта здарыцца? Не ўпэўнена. А ці ўпэўнена ты, што табе будзе з ёй цікава? А я пра гэта і не падумала. Ды што ж мне зараз рабіць? Ну, ты павінна сама прыняць рашэнне, патрэбна табе такое сяброўства ці не. Я падумаю. А вы з Алісай на мяне не пакрыўдзіцеся за гэтай гісторыі з Асей? Не перастанеце са мной сябраваць? Ні ў якім разе. Бо нашае сяброўства праверана часам, і ты нам падабаешся ў любой сукенцы і ў любым настроі. Дзякуй. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а што б вы параілі Касе? Бачыш, гледачы таксама лічаць, што сапраўднае сяброўства ні ў якім разе не на адзін дзень. Добра, я ўсё зразумела. Паспрабую пагаварыць з Асей. Няхай абмяняе сваё сяброўства па чарзе.
ці я саступлю сваё месца якой-небудзь іншай дзяўчынцы. А можа, пасля размовы з табой Ася і сама зразумее, што так рабіць не вельмі добра. Якія ж вы ў мяне разумнікі, усё рашылі. І зараз, пасля рашэння складанай задачы, можам паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Як добра, глядзім! Дзяўчынкі, а ў мяне для вас падарунак. Падарунак – гэта тое, што патрэбна, каб узняць настрой. Ой, але я не бачу ніякіх пакункаў. Ты што, іх недзе хаваеш? А, пад сталом? Кася, пад сталом нічога няма. Вылазь. Ой, сапраўды, няма. Значыцца, падарункі ў другім пакойчыку. Ай, давай хутчэй нясі сюды. Кася, пачакай і паслухай. Я вырашыў падарыць вам кветкі. Букет? Не здагадалася. Кампазіцыю? Не, лепш. І што ж можа быць лепшым за прыгожы букет ці кветкавую кампазіцыю? Я падрыхтаваў для вас фота самых дзіўных кветак на планеце. Толькі фота? Каб убачыць гэтыя кветкі на ўласныя вочы, вам прыйшлося б здзейсніць некалькі вельмі далёкіх і небяспечных падарожжаў. Да і зрываць кветкі не вельмі добра. Мы ж не любім шкодзіць прыродзе. Добра, угаварылі. Мы будзем глядзець на дзівосныя кветкі ў бяспецы, у цёплым і утульным пакойчыку. Менавіта, а асалоду і інтарэс ад назірання вы атрымаеце, я вам гарантую. Ну давай, разумнік, дары нам свае дзівосныя кветкі. Знаёмцеся, гіднора афрыканская. Ого, гэта кветка? Уявіце сабе, гэта карнявы паразіт. Ён расце на поўдні Афрыкі, у Аравіі і на Мадагаскары. Гіднора прысмоктваецца да каранёў іншых раслін і здабывае з іх харчаванне для сябе. Якая несумленная кветка. Хоць і выглядае сапраўды дзівосна. А яшчэ гіднора сапраўдная драпежніца. Яна з задавальненнем ласуецца насякомымі, якіх прыманівае сваім непрыемным, але яркім пахам. Ну і кветачка. Яна вельмі дзіўная. Толькі, Лесік, давай ты нам падораш якую-небудзь іншую кветачку з лепшым характарам. Калі ласка, прыміце ад мяне пасіфлору. Другая назва гэтай кветкі – страсноцвет. Ого, якая прыгожая, вачэй не адвесці. Думаю, акрамя прыгажосці вас зацікавіць яшчэ адзін факт. Плады гэтай расліны мы ведаем пад назвай маракуя. Ого, ніколі не думала, што плады для майго любімага соку выспяваюць на незвычайнай кветцы. Вось умееш ты здзіўляць, Лесік. І працягну гэта рабіць. Дару вам гларыозу раскошную. Ой, сапраўды раскошная кветка. Яе можна сустрэць амаль па ўсім свеце. За прыгажосць гларыозу выдзяляюць аматары дэкаратыўных раслін і вырошчваюць у кватэрах. Ой, я б не адмовілася ад такой кветачкі ў гаршэчку. Але з гэтай прыгажуняй трэба быць вельмі асцярожнымі. Яна таксама драпежная? Не, але вельмі атрутная. Ого, тады лепш любавацца на яе фотаздымкі. Бяспечней. А вось гэтую расліну вельмі любяць садаводы за разнастайнасць колераў. І назва ў яе цікавая – львіны зеў. Мне гэтая кветачка здаецца знаёмай. Магчыма, ты яе бачыла ў сябе ці ў суседзяў на дачы. Прыгожая раслінка. А што ў ёй дзіўнага? Яе насенне вельмі нагадвае чарапа. І праўда, незвычайна выглядае. Дзякуй, Лесік. Ты сёння нам падарыў самыя дзівосныя кветачкі. А мы ў адказ падорым табе і ўсім нашым гледачам цікавы ранішні мультфільм. З задавальненнем прыму такі падарунак. Давайце глядзець. Сябры, сёння, каб гэты дзень стаў больш яркім, вы можаце падарыць сваім блізкім прыгожыя кветкі. Яны добра ўздымаюць настрой. І кветкі зусім не абавязкова павінны быць сапраўднымі. Можна зрабіць прыгожы кветкавы малюнак. А можна папяровую кветку ці цэлую кветкавую кампазіцыю. О, дарэчы, пра кампазіцыі. Я хацеў вас пазнаёміць з яшчэ адной цікавай раслінай. Глядзіце, імбірны вулей. І назва цікавая, і кветка. А чаму ты яе толькі зараз узгадаў? Бо з ёй таксама атрымліваюцца шэдэўральныя кветкавыя кампазіцыі. Лесік,
Ты мяне ўразіў. І мяне таксама. Гэтымі кветачкамі я б усю раніцу любавалася. Але зараз надышоў час развітвацца, так што правяраем свае заплечнікі. Папраўляем прычоскі. І адпраўляемся ў дзіцячыя садкі і ў школы. Няхай сённяшні дзень будзе карысным і паспяховым. І абавязкова вясёлым і разнакаляровым, як кветкі, якія падарыў нам сёння Лесік. Да сустрэчы зранку! У нашым дабраранку! І для ўмацавання добрага настрою яшчэ адзін мульцік ад мяне.